Беларусь 28 сакавіка далучыцца да сусветнай акцыі «Гадзіна зямлі-2026». Упершыню яна адбылася ў 2007 годзе ў Аўстраліі па ініцыятыве Фонду дзікай прыроды. Наша краіна падтрымала гэтую ідэю ў 2009. Зараз гэта ўжо самая масавая экалагічная ініцыятыва, у якой штогод бяруць удзел мільёны людзей па ўсім свеце. Яна заклікае на 1 гадзіну выключыць святло і электрапрыборы, каб прыцягнуць увагу да экалагічных праблем. Сімвалічнае дзеянне накіравана на выхаванне беражлівага стаўлення да рэсурсаў планеты. Сама акция носит символический характер, она не направлена на какую-либо экономию электроресурсов, она направлена на сплоченность людей перед глобальными экологическими проблемами, на готовность каждого отказаться от своих ежедневных привычек на благо природы. На сегодняшний день участие принимают свыше 2 миллиардов простых людей, граждан, порядка несколько тысяч предприятий из 190 стран мира. Каждый человек для себя сам решает, какой электроприбор он отключит. Городские власти принимают решения по отключению подсветок основных значимых объектов. 28 сакавіка з 20 гадзін 30 хвілін да 21 гадзіны 30 хвілін па мясцовым часе мільёны людзей па ўсім свеце выключаць святло, каб паклапаціцца аб навакольным асяроддзі дзеля будучых пакаленняў.